Прывітанне, даражэнькія, з вами я, Зух Зміцер, і чарговая 38-я частка каханка вялікай медведзіцы Сергея Пісецкага. Не забывайце пісаць каменты, ставіць падабайкі, расшарваць гэта відэа. Ну і калі раптам хто не падпісаны, падпісвайцеся. Ну, паехалі. Ноч цёплая і ціхая. Цёмнае неба пакрыта мноствам зорак, якія асвятляюць мясцовасць на значнай адлегласці. Сяджу на беразе высокага ў некалькі метраў ад хону, унізе якога ляжыць тракт, што вядзе з Ракава на Менск. У левай руцэ трымаю ліхтарык, у правай зараджаны парабелум. Уважліва ўглядаюся ў напрамку моста, які знаходзіцца ў 100 кроках ад мяне. Сюды далятае шум вады, але я не бачу ні моста, ні рачулкі. Злева ад моста вада булькае па каменнях. Чакаем паўстанцаў, якія будуць вяртацца гэтым шляхам з саветаў, несучы скуркі. Павінны, як лічым з дакладнай інфармацыі і ўласных назіранняў над мясцовасцю, перайсці па камнях рачулку, а пасля праз выкапаную ў доўгім узгорку дарогу выйсці на вялікую паляну. Тут дарога ўтварае нешта накшталт яра шырынёй на 4-5 метраў, а даўжынёй на некалькі дзясяткаў крокаў. Я знаходжуся з аднаго боку, а шчур насупраць, каля ўвахода ў гэты штучны яр. Зручная пастка для групы, за якой палюем 2 тыдні, якая ўжо тройчы выслізгвала у нас з рук. І мне як дзіўна шанцуе. Гэта нас дражніць, і мы з упарстасцю высочваем іх далей. У гэтым яры робім засаду 3 ночы запар. Стаіць сярэдзіна жніўня. Лета адплываем, 4-й месяц палюем на паўстанцаў. Схапілі больш 10 груп, напэўна, больш, чым стражнікі з 2 бакоў граніцы на працягу ўсяго года. Малыя партыі паўстанцаў, якія ходзяць на ўласную руку, не чапаем увогуле. Гэта занадта дробная рыба для нас. Высочваем вялікія групы, якія пераносяць дарагі тавар. Некалькі груп разбілі ўшчэнт, бо купцы, убачыўшы сталыя правалы, перасталі даваць ім тавар. Не раз працуем на моцю з машыністамі тых груп або з іх членамі, якія дамаўляюцца са шчурам у вялікай таямніцы перад астатнімі сябрамі. Менавіта яны паказваюць дакладныя дарогі і пункты, а мы наладжваем засады ў саветах, імітуючы падпольнікаў, чекістаў, сексотаў. Бярэм іх жыўцом, перш чым тыя здолеюць зразумець, што адбылося і хто мы такія. На мне чорная скурная куртка і шапка з чырвонай зоркай. Акрамя гэтага, нашу карычневыя штроксы, абшытыя скуранымі лампасамі, і боты з доўгімі халявамі. Гэтаксама апрануты і грабар. На шчуру доўгі вайсковы шынель і вайсковая шапка без адзнак. Ужо 1-я гадзіна ночы. Мне вельмі хочацца спаць, але перамагаю санлівасць і пільна ўзіраюся ў напрамку моста. У гэты момант ззаду чую нейкія ціхія шолахі. Нахіляюся да зямлі і падрыхтоўваю рэвальвер. Разносіцца ціхі свіст. Двойчы. Адказваю. Збоку, з-за дрэў, паказваецца шчур, садзіцца каля мяне і шэпча. Напэўна, ўжо не пойдуць. Напэўна, далёка па першай. Закурым? Давай. Адыходзім у глыб лесу. Здымаю з сябе куртку, кладуся на зямлю, накрываю курткай галаву і верхнюю частку тулава, закурыў папяросу, хаваю яе ў рукаў і вяртаюся да шчура. Ён таксама запаліў папяросу. Доўга сядзім моўчкі і курым. Адначасова уважліва прыслухоўваемся, што робіцца навокал, і аглядаем перад сабой мясцовасць. Сядзім на краю адхону, ногі звесілі ўніз, пад намі рассцілаецца шэрая паласа дарогі і знікае ў сівым сутонні. Грабара з намі няма. Ён у засадзе з другога бочку рэчкі у купені кустоў, недалёка ад моста. Мы ўлічваем тое, што група можа падацца іншай дарогай, бо з левага боку моста таксама знаходзіцца брод. Калі б грабар заўважыў, што паўстанцы перапраўляюцца там, ён павінен быў паведаміць пра гэта, і мы разлічвалі перапыніць іх у некалькіх кіламетрах ад абранага месца. Калі сядзелі асцярожна пакурваючы, на краю адхону заўважыў, што ўнізе нешта рухаецца. Гэта выглядала так, як бы раптоўна частка дарогі пачала без шуму паўсці ўгару. Паспешліва нахіляюся ўніз. Чую лёгкі звон, нібы ад удара металу аб метал. Зноў такі самы звон. Напэўна, стук зброі. Падымаю з калена ў парабелам і кладуся на край курова. Шчур укленчыў побач з рэвальверам, падрыхтаваным для стрэлу.
Сплывае некалькі секунд, і мы бачым, як унізе акурат пад намі сунуцца два ўзброеныя чырвонаармейцы. Іх сівыя шынялі зліваюцца з шэрым фонам дарогі, і калі б не рухаліся, нельга было б іх заўважыць, нават з такой блізкай адлегласці. Лёгкі бразгат зброі грыміць без перапынку пры кожным іх кроку. Тупата ўвогуле не чуваць, бо ногі чырвонаармейцаў патанаюць у мяккім пыле, што засцілае дарогу. Усё глядзім уніз, губляем іх са зроку. Лёгкі стук зброі сціхае ўдалечыні. Пайшлі, ціха кажу я шчуру. Той доўга не адказвае мне, а пасля шэпче. Не, стаяць. Пайду пагляджу. Падымаюся і, робячы павольна і ціха вялікае паўкола паміж соснаў, якімі зарос верх рова, выходжу на ўскрай вялікай паляны, пасярэдзіне якой бяжыць дарога да граніцы. Не адрозніваю ні процілеглага парослага лесам краю паляны, ні мастка на дарозе. У той жа час мне здаецца, што я чую ляскат зброі, які аддаляецца. Кладуся на зямлі і гляджу ў напрамку дарогі, такім чынам, каб позірак навскасяк трапляў на цёмны фон неба. Абсяг так значна пашыраецца. Мне здаецца, што адрозніваю постаці людзей, якія адыходзяць па дарозе. Амаль упэўнены ў гэтым. Вяртаюся ў лес і крочу да краю абрыву. Тут в адным месцы, паміж выступаючымі карэннямі сасны, я пакінуў брызентавую торбу, у якой было 6 пляшак спірту, літр лікёру і больш дзясятка шакалядных плітак. Шукаю тое месца. Нахіліўшыся ўніз, павольна іду між дрэвамі, у левай руцэ ліхтарык, у правай парабелум. У гэты момант заўважаю ля краю абрыву, недалёка ад пня старой сасны, нейкую шэрую пляму. Думаючы, што гэта мая торба, нахіляюся, каб яе ўзяць. Нечакана тая пляма адсоўваецца ад маёй выцягнутай рукі, і я чую крык. «Кто это? Руки вверх!» Раблю моцны скачок назад і ўніз. Укленчваю з выцягнутай левай рукі, накіроўваю перад сабой сноп электрычных промняў з ліхтарыка. Бачу дзве галавы ў будзёнаўках з чырвонымі зоркамі наперадзе. Дзве карабінавыя рулі накіраваныя ў тое месца, дзе перад гэтым за хвіліну быў я. Адначасова справа з берага рова бліснуў яшчэ адзін ліхтарык і даляцеў голас шчура. «Руки вверх!» Я пагасіў свой ліхтарык і саскочыў уніз з абрывам, які ў гэтым месцы быў невысокі, і апынуўся паміж чырвонаармейцамі. Трымаю на пагатове парабелум, шчур свеціць на нас зверху. «Што за такія, сукіны дзеці?» – пытаюся, лаючыся па-расейску. «Чырвонаармейцы, а што вы тут, д'ябла, робіце?» Вяртаемся з Краснага, былі там у засадзе. «Адкуль будзеце? З граніцы?» «Ну, так». «А хто вам дазволіў бадзяцца па тылах і рабіць засады?» «Палітрук». «У вас ёсць чырвонаармейскія кніжкі?» «Не». «А адкуль я да халеры магу ведаць, што вы сапраўдныя чырвонаармейцы? Вы, таварыш, не сварыцеся, не маеце на гэта права. А чаго тут лазіце і палохаеце нам перамытнікаў?» «Мы ішлі па дарозе вельмі ціха». Шчур, працягваючы свяціць ліхтарыкам, таксама саскочыў уніз. Пасля загасіў ліхтарык, і нас на нейкі момант, пакуль мы не прызвычаіліся, агарнула цемра. «У вас ёсць крыху часу?» – запытаўся сябра ў чырвонаармейцаў. «Ёсць». «Дык дапамажыце нам, трэба ціха. Могуць пачуць. Зараз палова другое, ёсць сэнс яшчэ да 3 пасядзець». Адзін з салдатаў адгукнуўся да мяне. «Таварыш, на тым баку ў кустах хтосьці сядзіць. Адкуль вы ведаеце?» Бачылі, як запалілі папяросу. Бліснула запалка. Зразумеў, што заўважылі там грабара, і адказаў. «Гэта наш чалавек. Ведаеш Макарова?» «Чулі». «Гэта ён. А мы думалі, перамытнікі, чакалі, што выйдуць на поле, але не вылезлі, таму пайшлі ўперад, бо ў кустах чорт яго ведае, хто можа сядзець». «Добра зрабілі», – выміваў я, звярнуўшыся да салдат. «Калі б нечакана напалі, ён мог бы вас пастраляць». Шчур забірае з сабе аднаго чырвонаармейца, а я другога. Вяртаемся на сваё месцы і цікуем далей. Паціху размаўляю з салдатам. Ён з Барысавым. Расказаў мне падрабязна пра сябе і службу. Кажа, што на адным прамежку падпольнікі возам перавозяць тавар у Менск. Абяцае дапамагчы нам наладзіць засаду. Пытаецца ў мяне, якой фірмы рэвальвер. Упершыню за сваё жыццё бачыць такую зброю.
каля 3 гадзіны ночы перастаём пільнаваць. Шчур ціха двойчы свіснуў і са сваім кампаньёнам сышоў уніз. Мы таксама збягаем з пагорка і выходзім на дарогу. Пасля дамаўляемся сустрэцца з чырвонаармейцамі ў нядзелю о 9 гадзіне вечара. Непадалёку ад купіны кустоў, справа ад дарогі, на тым беразе рэчкі. Развітваліся з салдатамі, якія пакрочылі ў напрамку граніцы, і пасля мы пайшлі шукаць грабара. Вылез нам насустрач з кустоў. «Што ў цябе чуваць?» – запытаўся ў яго. «Былі тут маскалкі, удвух, панюхалі і пайшлі. Думаў лупануць па іх з комінаў, але не захацеў рабіць шухеру». «Заўважылі, як ты курыў?» – вымавіў Шчур. «Ты глядзі, так нельга». Па кручастымі вузкімі сцежкамі мы пайшлі ў глыб лесу. Дарога цягнулася доўга. Некалькі разоў змянялі напрамак, перамералі великаватую дрыгву. Нарэшце, калі пачало світаць, затрымаліся ў надзейным, добра схаваным месцы. Тут наладзілі днёўку. Перш за ўсё з'елі сняданне. Па малой пайцы хлеба і вялікаму кавалу сала, па палове шакалядкі і па некалькі глыткоў спірту на брата. Разагрэтыя ад руху і алкаголю мы кладземся спаць. Я вартую першым. Так рабілі заўсёды. Ахоўваем спакой сябраў па 2 гадзіны кожны. Заснуць нельга. Стараюся не класціся на зямлю. Сяджу, стаю, паціху хаджу побач з нашай схованкай, але не прыкладаюся да зямлі. Можна заснуць і не заўважыць, як гэта выйшла. Спірт і сала канчаюцца. Хлеба няма ўжо некалькі дзён. У нас шмат скурак куніц, лісаў і пясцоў. Але няма чаго есці. Робім днёўку, я вартую. Падтрымліваю вогнішча, пяку бульбу, якую накапаў на полі недалёка ад смалярні. У мяне на каленях сядзіць дужы рыжы кот. У яго вялікі лоб і падзёртыя ў шматлікіх бойках вушы. Гэта павінен быць бадзяга па прызванні, такі кацячы канвістадор. Ачышчаю ад солі з крылёчак сала і кармлю кота. Есць без вялікага энтузіязму. Гэты кот прыйшоў да мяне ўчора на засаду. Маё месца было ў неглыбокім рове, тут жа каля мастка. Шчур сядзеў у зарасніку з другого боку дарогі. Грабар знаходзіўся на процілеглым канцы паляны. Сюды павінна была прайсці вялікая група пірамыднікаў, машыніст якой і кантралёр, як было вядома, неслі вялікія сумы грошай. План мелі просты. Калі група выйдзе з лесу, грабар павінен прыстаць і незаўважным крочыць ззаду за імі па паляне. А калі ж група ўзыдзе на мост, я асвятляю яе ліхтарыкам і крычу: «Стой, рукі ўгору». Пасля тое самае паўтарае Шчур. Ад нас залежала заўважыць кантралёра і машыніста, а пры ўцёках групы лавіць толькі іх, бо маюць пахаваныя даляры. Час цягнуўся марудна, было вельмі цёмна. Я сядзеў у густых кустах, якімі парос бераг лесу, і даўно нячышчаны роў. Трымаў у левай руцэ ліхтарык, а ў правай рэвальвер. Надакучыла ўжо бесперапыннае прыслухоўванне і ўзіранне ў начны змрок. Я прыплюшчыў вочы, быў упэўнены, што і так пачую крокі пірамытнікаў. Раптоўна з левого ровера знёсся шолах. Я амаль не падскочыў на ногі. Адразу хацеў пасвяціць туды ліхтарыкам, але нельга было гэтага рабіць без крайняй неабходнасці. Працягваў стаяць, укленчыўшы на дне рова, высунуў улева рулю рэвальвера, які быў падрыхтаваны для стрэлу. Пасля пачуў, як штосьці даткнулася майго калена. Рукой з ліхтарыкам я намацаў цёплую мяккую скурку. Гэта быў кот! Хвост меў коротка адсечаны. Здзівіла мяне тое, што ён мог знаходзіцца в адлюдным месцы ў глыбіні вялікага лесу. Прасядзеў разам з ім у засадзе да раніцы. Затым занёс яго да нашай дзённай мяліны. Зараз сумесна вартуем сон Шчура і грабара. Незадоўга да змяркання мы пачалі па чарзе, каб не было адразу некалькі разабраных рэвальвераў, чысціць зброю. Я пачаў апавядаць калегам свой сон. Прыснілася мне, што знаходжуся ў гушчары вялізнага лесу, што стаю паміж камалёў велічэзных елак і азіраюся па баках. У нейкі момант заўважаю, што дрэвы пачынаюць рухацца. Гэта мяне дзівіць. Не ведаю чаму, але здаецца, што яны хочуць мяне раструшчыць. Думаю абараняцца. Разумею, што толькі гэта можа мяне выратаваць.
Вось тут і бачу на зямлі вялікі рэвальвер. Падымаю, ён зараджаны. Заціскаю яго ў далоні і, аглядаючыся навокал, а дрэвы ўсё больш сціскаюць сваё кола. Уверсе выразна грыміць пярун. Гэта дрэвы насмяхаюцца з мяне. Трыумфуюць. Ужо знаходжуся ў цесным коле, якое ўсё звужаецца. Тады падымаю ўгару рэвальвер і страляю чырвоныя, нібы акрываўленыя камлі дрэў. Кулі аблупліваюць з іх кару і паказваецца сакавітая мездра дрэў. Дрэвы адразу мацней сціскаюць сваё кола. Нарэшце я апынуўся ў цвёрдым, бязлітасным уціску волатаў, пакрытых шарыкаватай карой, якія трушчаць мне косткі. Мае рукі выцягнуты ўгару. У правай далані рэвальвер. Адчуваю, што заходжуся. Не хапае паветра, а ўціск усё ўзмацняецца. Бачу над сабой угары малую блакітную пляму, гэта неба. Апошні раз націскаю на курок і страляю ўгару з рэвальвера. Гук стрэлу будзіць мяне. Бачу калегаў і з вялікай палёгкай уздыхаю. Грабар вылаяўся. У час сну загарэлася яго шапка і абпаліла і без таго рэдкія валасы. Шчур, які быў на варце, не заўважыў, што на шапку грабара трапіў з вогнішча вугалёк. «Ведаеце, што мне прыснілася?» – кажа грабар, нагасячы шапку і мацаючы галаву. «Што?» – пытаюся з цікаўнасцю. Лес перада мной схіляўся. Як схіляўся? Схіляўся аж да самай зямлі. І малыя дрэўцы, і старыя. Шчур коротка чмыхнуў носам. Не ведаю, здзівіў яго сон грабара, ці надаваў гэтаму якое-небудзь значэнне, або не ўспрыняў яго, але калі пазней расказаў калегам свой сон, Шчур паважна сказаў: «Будзе нейкая завіруха, быць пільнымі». Увечары, як звычайна, пайшлі на засаду. Я засеў у рове, ката пасадзіў сабе на калені, ён паціху мурлыкае, мне ж прыгадалася хата, сям'я, полымя, якое гарыць у печцы. Думкі ляцяць удалечыню, а разам з імі сыходзяць гадзіны. У нейкую хвіліну я страпянуўся. Выразна чую зусім блізка шоргат крокаў, вылаяўся паціху, устрывожаны тым, што амаль не заснуў. Скідаю з каленяў ката, незадаволены, той фыркае ў цемры. Я падрыхтаваўся да скачка наперад, сціскаю ліхтарык і рэвальвер. Прыгадаў, што трэба лавіць машыніста, які вылучаецца вялікім ростам, або кантралёра, які малы і ідзе апошнім. Зрэшты, яго будзе хапаць грабар, які крочыць за групай ззаду. Уважліва гляджу ў глыб ночы. Левую нагу паставіў на ўскраі рова, бачу цёмны абрыс, які рухаюцца. Прапускаю. На мосце грымяць крокі. Слушна мяркую, што гэта выпушчаны на зман перамытнік. Праз крокаў 10 сунецца рэшта групы. Крочаць нядбала, шоргаюць нагамі і робяць значны шум. Уласна, таму што не ўмеюць ціха хадзіць, паўстанцаў і празвалі сланамі. Параўняліся са мной. Наперадзе заўважаю цёмную постаць дужага мужчыны. Думаю, машыніст. І кідаю ў цемру сноп жоўтых праменяў. Адначасова крычу: «Стой! Рукі ўгару!» Адбылася дзіўная рэч. Разнесліся перапалоханыя воклічы, і цёмная маса з ценяў кінулася ў кусты на другі бок дарогі, адкуль у тую ж хвіліну бліснуў ліхтарык і пачуўся голас Шчура: «Стой! Валіся!» Ззаду паўтарыў той жа загад грабар. Але паўстанцаў ахапіла паніка. Бягуць, валяцца, стукаюцца аб дрэвы, паўзуць, страляючы з рэвальвераў, крычым: «Стой!» Але гэта ўзмацняе паніку. Шукаючы машыніста, свячу ліхтарыкам навокал, заўважаю ў некалькіх дзесятках крокаў ад сябе высокага плячыстага мужчыну, які хаваецца за дрэвамі. Бягу за ім. Ашукваючы яго, свячу ліхтарыкам у бок, жадаючы, каб той стукнуўся аб дрэва. Але ён шчасліва пазбягае гэтага. Даганяю яго, свячу вниз яму пад ногі, выбіраю зручны момант і скачу на яго. Той зваліўся на зямлю. «Падымайся!» – кажу. Устаў. «Рукі ўгору!» – вымавіў, навёўшы яму на асветленыя ліхтарыкам грудзі рэвальвер. Нечакана перамытнік робіць бліскавічны рух, ледзь паспеў адскочыць, бо ён хацеў вырваць у мяне з рукі зброю. Б'ю яго ў жывот. Тады пачынае ўцякаць. Зноў ганіўся за ім. Здзіўляюся яго адвазе. Калі б не жорсткая дамоўленасць не забіваць без апошняй патрэбы, даўно б стрэліў у яго.
А сапраўдны стражнік стрэліў бы нават не гонячыся, калі на першае папярэджанне перамытнік не спыніўся. Ганюся ўслед, зноў валю на зямлю. Кажу падняцца. Перамытнік яшчэ раз паспрабаваў выхапіць у мяне рэвальвер, а калі не атрымалася, пачаў уцякаць. Гэта мяне шакіруе. Не магу зразумець, чаму так безразважліва уцякае, рызыкуючы загінуць. Зноў збіваю яго на зямлю. Тады хапаю в зубы ліхтарык, а левай рукой, трымаючы за каўнер курткі, падымаю ўгару. Парабелым трымаю ў правай руцэ. Выводжу яго на дарогу, і мы крочым у напрамку моста. Там здалёк бліскаюць ліхтарыкі сяброў. Неспадзявана мой арыштант моцна б'е мне кулаком у бок і кідаецца з дарогі направа. Мой ліхтарык зваліўся на дарогу. Добра, што не сапсаваўся. Падняўшы яго і адчуваючы яшчэ боль у баку, пагнаўся за машыністам. Мяне ахоплівала ўсё большая злосць. «Стой! Стой, бо заб'ю!» – крычу ў часе бегу. Ён уцякае далей. Тады амаль датыкаючыся рукавяткай парабелума яго плеча і, не спыняючы пагоню, націскаю курок. Стрэлу не адбылося. Упершыню здарылася са мной такое, бо заўсёды лічыў парабелум дасканалай зброяй. Спяшаючыся, хаваю ў кішэні рэвальвер і на бягу выцягваю наган, які гэтым разам узяў з сабой. Гэты ніколі не падводзіць. Крычу: «Стой! Апошні раз! Бо страляю!» Ён не спыніўся. Я стрэліў, нацэліўшыся ў левую руку вышэй локця. Той грымнуўся на глебу, як толькі прагучаў стрэл, і пачаў лямантаваць дзікім голасам: «Ого-го-го-го-го-го-го!» Мне здалося, што гэта больш падобна на выбух радасці або покліч, чым на крыкі роспачы. А ён дзёрся далей, крычаў страшэнным голасам, які падхапіла рэха і разнесла далёка па лясах: «Ого-го-го-го-го-го!» Я адчуваю, што бялею. З'яўляецца жаданне стрэліць яму ў лоб, каб спыніць гэты жахлівы крык. Чаму ён так лямантуе? Не ад болю ж. З асабістага вопыту ведаю, што болю адразу не чуваць, і рана не глыбокая, а можа ад роспачы, што не можа ўцячы. «Падымайся!» – крычу на яго. Не заварухнуўся з месца, яшчэ мацней лямантуючы: «Ого-го-го-го-го-го!» Між дрэў бліснуў ліхтарык. Нехта падыходзіў да нас. Гэта грабар, нахіляецца над параненым. «Што з ім?» – пытаецца ў мяне. Не хацеў страляць, некалькі разоў спрабаваў уцякаць. Стукнуў мяне, хапаўся за рэвальвер, прастрэліў яму руку. А чаму адразу пілюлю яму не ўсунуў? Гульню знайшоў. Ён бы з табой не цацкаўся. Грабар звярнуўся да параненага. «Ну, падымайся, у момант, бо ўрэжу ў лоб і труп абшукаю». Машыніст падняўся і, нахіліўшыся ўлева, пайшоў да дарогі. Падышлі да мастка, недалёка ад паляны. Заўважыў тут двух людзей, што ляжалі на зямлі. Гэта былі паўстанцы, якіх злавіў шчур пад кустамі, дзе разлічвалі схавацца ад пагоні. Абшукалі іх. Нічога не мелі. Пачалі вельмі уважліва абшукваць майго. Пры ім знайшлі толькі 10 рублёў золатам і некалькі срэбных рублёў. Гэтая акалічнасць зрабіла на нас вялікае ўражанне. «Навошта ўцюкаў? Халера!» – лаяўся грабар. «Хацеў кулю атрымаць!» Пасля запыталіся ў сланоў, ці забяруць з сабой параненага, і адпусцілі іх. Яны вельмі ўзрадваліся. Ведучы пад руку параненага, яны адышлі дарогай у напрамку граніцы. Падчас гэтага выпадку шчур хаваў твар у цень і не размаўляў. Нягледзячы на бутафорыю, начэпленыя вялікія рыжыя вусы, баяўся, каб яго не пазналі. Маючы вольную хвіліну, я агледзеў парабелум, каб даведацца, чаму ж не стрэліў. Прычына была неспадзяваная для мяне. Рэвальвер знаходзіўся ў поўным парадку, толькі, дужаючыся са сланом, выпадкова забяспечыў яго. Таму і не стрэліў. Гэты раз нам не пашанцавала. Нічога не зарабілі і групу не разбілі, а толькі паранілі чалавека. Калі я абшукваў, заўважыў, што яго рука цэлая, а куля прабіла з боку мяса на левай частцы грудной клеткі. Ката я знайшоў крыху пазней у рве. Не напалохалі яго ні крыкі, ні стрэлы, ні беганіна, ні бляскі ліхтарыкаў. Гэта, напэўна, вельмі дасведчаны коцік, які перажыў шмат у сваім жыцці і якога цяжка было чым-небудзь здзівіць або застрашыць. Ну, вось канец 38-й часткі. Дзякую всім, хто паслухаў. Буду вельмі ўдзячны за тое, што расшарыце, дашлеце всем сваім знаёмым. Таму што, як па мне, мала
апошнім часам чытанкі мае слухаюцца. Хаця, канешне, перарывы, якія я рабіў, гэтаму спрыяюць. Яшчэ раз дзякуй і да пабачэння.